Добрый день, шановное гаспадарства, добрый день, шановные сябры. 5 падзеяў от Вячеслава Сіўчыка и я, Вячеслав Сіўчык. Мы будем казаць про тыдзень с 3 по 9 жніўня. Я прапаную наступные 5 падзеяў. 9 жніўня 115-й дзень нараджэння великой беларускі Ларысы Гениуш. 6 жніўня юбилей Олеся Пушкина, 60 гадоў з дня нараджэння. 8 жніўня падпісанне дэкларацыі аб мірных адносінах паміж Азербайджанам і Арменіяй з ініцыятывы Дональда Трампа. 4 жніўня анансаваная сустрэча на Алясцы паміж прэзідэнтам США Дональдам Трампам і кіраўніком РФ Пуціным. І 9 жніўня 5 гадоў крывавай нядзелі 2020 года. Шановные сябры, мы павінны просто дзякаваць Богу за тое, што 115 гадоў тому назад Беларусі была даравана великая беларуска Лариса Гениуш. Она народилась в 1910 годзе в заходняй Беларусі. Вельмі шмат, што она паспела зрабіць. Калі мы кажам пра той час 20-го стагоддзя, калі мільёнамі знішалі беларусаў імперыялістычнымі войнамі, палітычнымі рэпрэсіямі камуністычнага і нацысцкага рэжыма, то мы мусім казаць і пра Ларису Гениуш, якая жыла в той жахлівы час для беларускай нацыі, якая не здалася, якая не здрадзіла Беларусі, якая застаецца да гэтага часу сімвалам беларускага супраціва і геніяльнай беларускай паэткай. Шмат што можна пра яе сказаць, я скажу только 2 тэзы. Яна была скрадзена спецслужбамі з тэрыторыі Чэхаславаччыны. Гэта было в сталінскія часы. А да гэтага часу баяцца нават дэмакратычныя ўрады Чэхіі прызнаць гэты выпадак проста таму, каб сэканоміць грошы і не плаціць спадчыннікам Ларисы Гениуш. Это таксама стаўленне да беларусаў наогул. І другі момант. Просто гэта фантастыка, што чалавек, якога гвалтоўна вывозят з Европы, якого дапытвает асабіста Лаврентий Малы, Лаврентий Цанава, кіраўнік ГБНИ БССР, якого кидают в ГУЛАГ, як і яе мужа Івана Гениуша. Все роўна, яна не ёсць савецкая грамадзянка, яна ёсць грамадзянка Беларускай Народнай Рэспублікі. Шмат вельмі добрых яе вершаў, але ж я дазволю прачытаць некалькі радкоў, якія пра наш сённяшні час. Душу мою поранили белорусы. Я уже не думаю, кого можно купить. Я горько думаю, кого ж нельга купить з беларусаў. За что? За что? Чаму так страшна азверэлі людзі? Няўжо навечна? Здаецца, роспачныя словы. Але ж дзякуючы гэтым роспачным словам сумленне абуджалася у беларусаў і змагалася беларуская нацыя, бо наша найноўшая хваля беларускага адраджэння, яна заснавана яшчэ на тым, што была гениальная беларуская паэтка, великая беларуска, грамадзянка Беларускай Народнай Рэспублікі, палітвязень Лариса Гениуш. Яна жыла для Беларусі, і Беларусь паднялася ўжо в канцы 20-го стагоддзя. Яна цалее. Светлая памяць нашай гераіні і пакутніцы, і жыве Беларусь. Свой да свайго па свае. Шановныя сябры, вельмі прашу падтрымаць YouTube-канал Вячеслава Сіўчыка, мой YouTube-канал. Вельмі патрэбна, в першую чаргу, фінансавая падтрымка, якую можна аказаць па першай спасылцы пад гэтым відео. І калі ласка, пашырайце інфармацыю, што такі YouTube-канал ёсць. Далучайце людзей, бо все вельмі цяжка робіцца. Каментуйте, задавайте пытанні, ставьте лайки. Давайте рабіць гэта все разом. Свой да свайго па свае.
6 жніўня мусіла бы быць 60 гадоў великому беларусу, нашему сучасніку і суайчынніку Алесю Пушкіну. Калі лукашэнкаўская банда забіла Алеся в турме, яны хацелі такім чынам знішчыць цэлую эпоху Беларусі. Потому что Алесь Пушкін, про его неаднойчы казал на мітингах в Варшаве, яшчэ калі он нават был жывы в турме. Это сапраўды і дзень волі Беларусі, про які беларусы моего пакалення збольшага даведаліся менавіта дзякуючы акцыі Алеся Пушкіна. Гэта і развітанне з пачварай Лукашэнкі, што падкрэсліла, што ўлада его цалкам нелегітимная. Гэта шмат вельмі беларускіх імпрэзаў, шмат вельмі цудоўных карцін, які напісаў гэты беларускі мастак. І в першую чаргу гэта Беларусь. Радкі Ларысы Геніуш, якія былі напісаны яшчэ в 20 стагоддзі, цалкам апавядаюць таму жыццю, якім пражыў для Беларусі Алесь Пушкін. Адзінай мэты не зракуся, і сэрце мне не задрыжыць. Як жыць, дык жыць для Беларусі, а без яе зусім не жыць. На жаль, Алесь Пушкін в небеснай Беларусі. Але ж будзе абсалютна сумленна і несправядліва, каб его мары аб тым, каб Беларусь была вольнай еўрапейскай дзяржавай, не спраўдзіліся. Я калісьці упэўнены, што ушаноўваць памяць Алеся Пушкіна беларуская нацыя будзе. І вельмі кепска, што юбілей 60-годдзя нараджэння великого беларуса ён прайшоў абсалютна амаль што незаважна. Это пры тых грамадных беларускіх сілах, якія ёсць на дыяспары. Адказ вельмі просты, таму што дыяспару все больш і больш прымушаюць не звяртаць увагу на тое, што робяць з беларускім народам, а переключацца на праекты, якія цікавы нейкім канкрэтным людзям, якія абвесцілі себя лідерамі і правадырямі беларускага народа, не маючы на этого аніякага ні маральнага, ні юрыдычнага права. Алесь Пушкін был не только беларускім героем, ён был беларускім працаўніком. Ён весь час рабіў, каб жыла Беларусь. І гэта спраўдзіцца, бо Беларусь жыла, жыве і будзе жыць. Герою Беларусі Алесю Пушкіну вечная памяць. Третья падзея, яна вельмі знакавая для Беларусі. Гэта тое, што в Вашынгтоне па ініцыятыве прэзідэнта Злучаных Штатаў Амерыкі Дональда Трампа 8 жніўня была падпісана дэкларацыя аб мірных адносінах паміж Азербайджанам і Арменіяй. Падпісывалі Нікол Пашынян, прэм'ер-міністр Арменіі, і прэзідэнт Азербайджана Аліеў. Гэта вельмі вялікае дасягненне Дональда Трампа, таму што вайна паміж гэтымі дзяржавамі яна ішла некалькі дзесяцігоддзяў. Вы ведаеце, што вайсковую паразу атрымала Арменія. І гэтая дэкларацыя, бо пакуль не ўдалося падпісаць, таксама вельмі моцны удар па Маскве. Практычна Расія выцеснена з-за Каўказя. Я думаю, это дастаткова нечакана для всіх нас. Ствараецца транспартны калідор, бо там сітуацыя наступная. Ёсць азербайджанскі анклав Нахічевань, які не маюць ніякіх шляхоў зносін, акрамя як праз Арменію і Іран, з Азербайджанам. Гэты анклаў мае невялікую мяжу з Турцыяй, там толькі адзін пераход. Таксама вельмі цікавая гісторыя таго адрэзку дзяржаўнай мяжы паміж Турцыяй і Азербайджанам, бо дастаткова штучна гэта рабілася.
Але ж зараз гэта падпісанне мірнай дэкларацыі, гэта ёсць таксама вельмі вялікая перамога Анкары, вельмі вялікая перамога Турцыі, таму што ствараецца транспартны калідор Дональда Трампа, які мае такой назоў вельмі моцны, што это транспартны калідор дзеля міра, там дабрабыта. Вось, вылучаюцца Азербайджаном і Арменіяем на Нобелевскую прэмію міра асоба прэзідэнта Злучаных Штатаў Дональда Трампа. Але ж у меня ёсць адна толькі дробная заўвага, бо ёсць трывога. Не таямніца, што Дональд Трамп весь час вядзе праз сваіх супрацоўнікаў перамовы з Масквой. В асноўным гэтыя перамовы вядуцца па Украіне, як вы ведаеце. І от наколькі сыход Расіі за Каўказе звязаны з тымі перамовамі, якія вядуцца паміж ЗША і Крэмлём па Украіне. Вельмі хацеў бы памыліцца, але ж абсалютна нелагічна, калі гэтыя два пытання нейкім чынам паміж сабой не згоднены, асабліва улічваючы, што для Злучаных Штатаў Амерыкі Іран, які адразаецца вот гэтым транспартным калідорам Дональда Трампа, ёсць вельмі большая праблема, чым Украіна. Такая геапалітычная рэальнасць. Іран уже выказаў сваё незадавальненне гэтым дакументам. Ён паабяцаў так нават наносіць удары па той інфраструктуры, якой яшчэ няма. Але ж эта інфраструктура ўзнікне. І не ведаю, наколькі пралічаны все вынікі гэтага пагаднення сённяшняй адміністрацыі Трампа, але ж відавочна, што Турцыя атрымлівае дадатковую магчымасць па рэалізацыі сваёй канцэпцыі турэцкага света, якая таксама ёсць. І хацеў бы заўважыць, што Турцыя гэта краіна, якая мае вельмі вялікі вайсковы патэнцыял, таму вот этой крыкі прапагандістаў в Маскве, што яны размажуць Азербайджан, яны проста глупыя. У сённяшняй Расіі няма сілаў і сродкаў ваяваць з сённяшняй Турцыі. Такая рэальнасць. Чацвёртая падзея, яна таксама адбылася 8 жніўня, калі закончылася ультыматум Дональда Трампа. Пра гэты ультыматум я казаў у мінулым выпуску. Таму за некалькі дзён да заканчэння ультыматума был візіт супрацоўніка Дональда Трампа Уиткова в Маскву. Была абвешчана пра прарыв. І гэты прарыв ужо дэталізаваны. Гэта сустрэча, якая мусіць адбыцца 15 жніўня на тэрыторыі Злучаных Штатаў Амерыкі, штат Аляска. Все ж памятаюць, што Аляска была куплена у Расійскай імперіі Злучанымі Штатамі Амерыкі. І гэта сустрэча будзе паміж прэзідэнтам Злучаных Штатаў Дональдам Трампам і дыктатарам, кіраўніком Расійскай Федэрацыі, злачынцам Владзімірам Пуцінам. Гэта, па-першае, вельмі вялікі поспех крэмлёвскай палітыкі. Вельмі небяспечныя тыя размовы, што ў выніку гэтых перамоў на Алясцы ЗСУ мусіць выйсці з Донецкай вобласці. Гэта была б катастрофа, таму што я цудоўна ведаю, што вельмі ўмацаваны Славянск. Наогул вот гэтыя 4 гарады Константиновка, Дружбовка, Краматорск, Славянск, яны добра падрыхтаваны для абароны. І Славянск, ён яшчэ перед 2022 годом, ён быў вельмі моцна ўмацаваны горад, і его взять расейцам вельмі цяжка. Вельмі не хацелася бы так, каб в выніку гэтай жахлівай агрэсіі Расійскай Федэрацыі яны яшчэ атрымалі гэтыя украінскія гарады, таму што сітуацыя сама па сабе дастаткова страшная па
вайне. Практычна гэтая сустрэча абрезает всю еўрапейскую супольнасць, яны могуць только контактаваць з Дональдом Трампом. Демагогия, оказывается, формула, про якую все казали, что про Украину домовляться без Украины нельга. Домовлялись и до этого. Вось, что будет 15 жніўня, не ведаю, потому что может быть все, что завгодно. Тут CNN дала 5 сцэнароў развіцця падзей в Украине. Я не лічу, что их так шмат. Я думаю, что есть только 2 сцэнара. Яны абодва сцэнара нічога добрага не несуць Украине, якая і так вельмі і вельмі выснажана, змучана вот этой российской агрессией. Нагадаю, что уже больше 3,5 года идет тотальная война на всходе Украины. Тут МЗС Украины выказывал свой протест супраць выказывания Фіцо. Это пример Словаччины. Ну, протесты можно выказывать, а лишь на великий жаль, по сутнасці цяжка вельмі не пагадзіцца з прэм'ерам Словаччыны, які казаў тое, што ад гэтых перамоў пацерпіць Украіна, якая і так вельмі і вельмі цяжкіх умовах. Я хотел бы нагадать и про Беларусь. Хотел бы нагадать, что Зеленский проводит антибелорусскую политику. Белорусские громадяне там изгои, таким чином он подтрымливает Лукашенко, подтрымливает Россию, бо Москва ставит задачу по знішэнню белорусской нации, и Украина, якую так само знішае, допуская, как Беларусь писалась з маленьких літер в их официальных СМИ. Я уже не кажу про долю громадян Беларуси, там розное было падчас войны. Это все не выпадково. Бо там коррупция, а хотел бы нагадать, что коррупция вельмі моцная як в Украине, так и в России. И это не выпадково, это коррупция на войне. Тое, что Зеленский сапсавал адносіны практычна са всеми памежнымі краінамі, якія его падтрымлівалі Украину. В Польше это асабліва адчуваецца. Тут не только гістарычныя рэчы, якія падымаюць тым ліку і Москва, але тое, што інтарэсы зернавых барыгаў, яны былі значна больше, чым нацыянальныя інтарэсы. Это таксама моцна ударила на вялікі жаль по Украине. Таму тут не мусіць быць памылак у беларусаў. Беларусы давным-давно павінны былі патрабаваць, каб былі отменены антиконституционные решения про громадян Беларуси во Украине. Гэта трэба рабіць. На жаль, ніхто гэта не робіць. Все спокойно закрывают вочы на нацыянальныя інтарэсы беларусаў. І беларусам давно трэба зразумець, што Украина гэта одно, а Зеленскі гэта зусім іншае. Як яны ставяцца до нас, так мы і мусім ставіцца. І падтрымліваючы Украіну як краіну, якая все-таки змагаецца з расійскім імперыялізмам, ніколі нельга переступаць праз свае беларускія нацыянальныя інтарэсы, бо іх ніхто не будет адстойваць, акрамя саміх беларусаў. Свой да свайго па свае. Запрашаю на традыцыйную акцыю беларусаў Варшавы, якая адбудзецца о 14 гадзіне у нядзелю 17 жніўня каля помніка Каперніка. Свой да свайго па свае. Калі самое галоўнае для всего света была інфармацыя аб сустрэчы на Алясцы, якая будет 15 жніўня, то для Беларусі, конечно, 9 жніўня гэта таксама і 5 гадоў тым падзеям, якія будуць у гісторыі Беларусі. Вось, бо закончился традыцыйны выбарчы фарс Александра Лукашенко. Але ж гэты выбарчы фарс адбываўся в часы гібриднай войны России супраць Беларусі падчас сусветнай пандеміі. І гэта была крывавая недзеля. Я просто в жаху, калі я читаю зараз
нашу незалежную прессу, яны пишут про некие выборы. Еще раз хотел бы нагадать, что Лукашенко здзейсніў антиконституционный переворот в далеком листопаде 96 года, и мэтай этого переворота было позбавить белорусов права выбирать владу. Тому никаких выборов при лукашенковской банде быть не могло, что зноў-таки было подтверждено 2020 года, бо гэтые 80% Лукашенко яны каштуюць столькі же, колькі все его 80%, бо калі бы лукашенковская банда могла проводить выборы, то яны бы их проводили. Не выпадкова яны пошли на выборчий фарс, где абсолютно не важно, як люди голосуют, бо ихние голосы не лишать. Другая зусім система. Я заўсёды казал в Беларуси, что выборчий фарс, кожный выборчий фарс, это здзек над белорусской нацией. Потому что право народа выбирать владу – одно з основных правоў, якія толькі ёсць. Еще раз подкрэслю, что некалькі десяткаў гадоў беларусы позбавлены гэтага права. Чаму гэта адбылося? Я про гэта казал неаднойчы. Напередадні 9 жніўня было інтэрв'ю Зенона Пазняка на канале Белсат. Ён згадывал, за что ему великий дякую, Михаила Бабича. Я про Бабича говорил еще до кровавой недели 9 жніўня. Это профессийный разведчик, які стегнул специалистов, коли можно так людей назвать таким словом, якія ажыццяўлялі аннексию Крыма, в амбассаду Российской Федерации в Беларуси. Он очоливал амбассаду гэтую, он был спецпредставником Путина, и он был отказаны за так званую глубокую интеграцию. Мы супраць глубокой интеграции змагались, мы выводили людей на улицы, але ж вось гэтыя новые твары, якія выскочили як чорт з табакерки, натуральна, гэта дзейнасць менавіта профессийных разведчиков, потому что выиграла от 9 жніўня менавіта Москва. Что такое кровавая неделя? Ну, вы ведаете, в истории Российской империи была революция, якая пачалася с того, что 9 студеня 1905 года рабочие пошли с иконами, с портретами цара до дворца в Петербурге, и был расстрел. Была кровавая неделя. Нечто подобное отбылось и у нас, потому что новые фигуры, якія были поставлены при вельмі моцнай інфармацыйнай і іншай падтрымкай Москвы, якую просто было немагчыма не заважыць, і праз тое, што груба парушалася беларускае заканадаўства, ну, як заўсёды при Лукашэнке, і фармаваўся спіс ініцыятыўных групаў і кандыдатаў. Вось. Вся гэта штучная рэч, яна прасягнута была да вельмі простай схемы. Прымусіць беларусаў поверить хлусню, что в краіне есть выборы, это абсолютная хлусня. Вось. Загнать их на выборчыя участки и адразу подавить всякий супраціў. Ну, в принципе, гэта было зроблена и в снежні 2010 года. И тут сбой атрымался московской гэтай информацыйнай палітыкі. И не глядзячы на тое, что яны выиграли стратегічна, бо по выніках 2020 года, вы же разумеете, Россия выиграла. Самое страшное, что штодзённый террор супраць беларускага народа, про гэта мало хто кажа, мало хто на гэта акцэнтует увагу. Ну, як паказчык, это тое, што нават нікому і уже і не цікава, колькі тысячаў беларускіх палітвязняў у лукашэнкаўскіх застенках. Все кажуць лічбу 1100 чалавек, якую дазволілі, цудоўна разумеючы, што гэта ўжо не такі значны адсотак ад колькасці палітвязняў. Больш таго, як заўсёды яшчэ людзей обзывают. Это, оказывается, в Беларуси уникальная ситуация, что коли семьи выступают супраць того, как когось признавали политвязнем, то он не политвязнем. Во всем иншем свете по-другому
Палітвязень – это той, кто трапляет под палітычныя рэпрэсіі. Это уже десятки тысяч людей. Это якраз наступство гэтай крывавай недели 9 жніўня 2020 года. Таму я абсолютно не прымаю хлусню пра нейкія выбары. Вельмі шкада, што хлусіць незалежная прэса і сёння. Дзікунства, калі там акторы гэтага крывавого спектакля кажут, что это не пораза, не перамога, это все цалкам хлусня. И эта хлусня атрымалася неупадковай. Про гэта таксама казал Зенон Пазняк, потому что и Виктор Бабарыка, и Валер Цыпкала – это сталые удзельнікі лукашэнкаўскай банды. Там, зразумела, все это вельмі сур'ёзныя сувязі з Москвой. Выиграла от 9 жніўня, например, Уралкалий, это вы можете поглядеть по документах, и Уралкалий, например, супрацоўнічаў в открытую з Цапкала. Были некие пытания по Тихановскому, и никто их особливо не поднимает, хотя все там зроблено было КГБ. Тут еще який момент. КГБ – это отдел ФСБ, тому не здивляйтесь, что КГБ в конце весны и летом 2020 года працавал супраць Лукашэнкі, потому что в первую чергу требовала Москве глубокая интеграция, то, что яны досягнули. Так вот, вельмі смешная зараз ситуация возникает, калі весь час бастион беларусчыны, наша Нива, так, яны ж мусіць за Беларусь выступать, а яшчэ весь час сують Тихановского, потому что Тихановский отседел. Нават графоманский русский его верш друкуют, пустые абсолютно там информашки про их. Так я хотел бы нагадать, як зрабілі Тихановского нейкой палітычнай фигурой. Он про это так само любит казать. Значит, приходим в нашу Ниву и можем прочитать 21 листопада 2019 года. Вот. Кто ж такой блогер Сергей Тихановский? Раньше фоткался Собчак, теперь Северинцы. Ну, прочитайте, там, в принципе, открытым текстом написано тыя рэчы, которые зараз чамусьці ніхто не гаворыць, аб тым, што хтосьці вкладал в него грошы, что рабілася сетка. Это конец 2019 года. Кажа там про то, что Тихановский удзельнічаў в акциях супраць інтэграцыі в 2019 годзе. Так удзельнічал. Як чалавек, які в тым ліку і арганізоўваў гэты акцыі, я могу засведчыць, что он был с теми людьми, которые обураліся плакатом «Россия – гэта дерьмо», и зразумела чему. Активной ролью он там не отыгрывал, там блогеров было вельмі шмат в снежні 2019 года, и были еще блогеры, которые больше были популярны, чем Тихановский, и несли значно большую небезпеку. И в той же нашей Ниве вы можете прочитать в самом конце соковика 2019 года, если не помню, с 30 соковика, информацию о том, что блогер Сергей Тихановский стал одним из 30 кандидатов протеста Миколы Статкевича. Вот это ключевая подея, якая выкидаецца КГБ адсюль, і тады все робіцца абсолютно нелогично и незразумела. Далее адбываецца все непросто. На 5 сайтах, а у нас ГБшная диктатура, якія з'яўляюцца под контролем, кто бы что мне не казал, КГБ менавіта, раптом возникают 3 человека ниоткуль, атрымліваюць шалёныя нейкія адсоткі. Это интернет, а может зрабіць все гэта. И гэта паслядоўна праводзіцца уже в реальнасць падчас выбарчай кампаніі. Где у них был сбой? Да, люди поверили хлусні Тихановской. Пошли на выборы, это абсолютная реальность. Больше того, калі брать нашу конституцию, то люди имели рацию. Право белорусского народу на владу там прописано. Іншая справа, что никаких выборов в краине быть не могло. И вось, калі людей, якія были абсолютно до этого не падрыхтаваны, массово пачалі затрымліваць яшчэ 9 жніўня, яшчэ там типа голосование ішло, так. Зрабілі штучна чэргі, тому что ўлады прыгадалі в Менску аб тым, что ковід, пачалі не пускать людей на шмат якіх участках, пачалі збивать людей просто на участках. Вот, съездил ОМОН, и самое страшное адбылося вечером, калі люди, якія не чакалі, сутыкнуліся с карнікамі Караева. Причем в лукашенковскую белорусскую форму
были переапрануты уже и российские силовики. Зверства, которые были просто жахливые. И вот тут оказалось, что Москва помылилась. Замест белых ленточек российской оппозиции, которую рекламовала Тихановская, поднялись червоно-белые стяги. Потому что Беларусь, и она есть. Люди змагались с карниками. Люди змагались за Беларусь. Были страшные бои, потому что сотни людей потерпели, коли только людям удавалось шкоду нанести хоть одному карнику, бо люди были абсолютно не подрыхтованные, людей кинули. Зараз іде нейкая наогул дурная пиар-кампания про 15 тысячаў, которые там передали Тихановской спецслужбы, коли ее спецслужбы вывозили в Литву. Замечательно. Дурацкая нейкая отмазка, я конверт не атрымал. Уявляете, идея криминальная нейкая вытворчасць, по-простому человеку, не по-тихановскому. И она отрымливает от террористов гроши, в той час, как террористы убивают людей. И отмазка такая, судья. А я этот конверт не открывала. Наша Нива так само нейкую публикацию друкует, там, что Конопадская 20 тысяч атрымала. Нейкая вакханалия. Бо все чомусь забылися, что покуль белорусский народ змагался с карниками Караева, Тихановская ратовала себе и уезжала до своих детей, которые были в Вильне. И звернулась до белорусского народа, как он им ходил на улице и не оказывал супротив карникам Караева. У всех память отшибла. Тому вельми смешно, коли интервью Зенона Позняка на Белсате, и корреспонденты Белсата пытают, а кто же лидер? Белорусский народ починал революцию в тых умовах, в которых яна была. Без всех этих штабов, бо здрада не в народе, здрада в штабах. И гэта мы бачим уже 5 годов. Тут мает рацию Зенон Позняк, что офис это просто колода. И это вельми небеспечно для Беларуси. Еще раз пригадаю, коли люди змагались, не было всех гэтых, кого насывали выборчим фарсом. Люди были кинуты, а лишь не разгубились и змагались за Беларусь. Именно это тады возникли тыя патрабаванні и были подняты наши бело-червоно-белые стяги. И вот как раз это и патрабаванні практически откинутые. Потому что для того, как задушить революцию, не только спочатку карники отступили, бо у них уже не хапала силу змагаться с белорусским народом. А лишь праз Тихановскую накинутый был Коалиционный совет по транзиту влады, это наогул смешно, который и выпустил всю пару и зробил так, как революция в Беларуси не отбылась. И эти люди зараз по-ранейшему кричат, что на кого-то представляют и хочут далее работать. И работать они вельми хорошо апошние 5 годов. И парадокс. На 2/3 обрезанный Белсат. И тут уже офису Тихановской ну ніяк не отмазаться. И корреспонденты Белсата кажут Зенону Позняку, а як же белорусы без лидера, як же без Тихановской? И она же ездить. Жах. И в этот час 5 годов штодень арыштовывают, катуют белорусов. Бо, чему это террор? Чему есть еще наступство этой кровавой недели 9 жнивня 2020 года? Бо этот террор тлумачится вельми просто. Москва праз Лукашенко рыхтуется до Великой войны. И белорусы до этого не готовы. Як они не были готовы 9 жнивня, что их будут убивать. А лишь, коли их начали убивать, нация поднялась и оказала супротив. На жаль, этот супротив был парализованный. Я сказал, як. Нема зараз ніякого окна макшимості. Але ж рано ці поздно банда дасть загад і почнеться мобілізація білорусів. І людям треба пригадати про 9 жнивня, коли їх кинули, але ж вони повстали. Один із шансів для Білорусі тільки в тим, що ті людей, яких будуть мобілізувати, вони повернуть свою зброю супроть Гебні. Інакше буде катастрофа. Бо все вельми серйозно.
Москва і, між іншим, шмат які сили і на Заході абсолютно серйозно хочуть ліквідувати білоруську націю. Нас загнали в кут. Не верьте ніяким людям, які кажуть там, про які перемови, про які там, законність банди і так далі. Нас знішають. І альбо гэтая ГБшная банда знішчыць беларусаў, альбо беларусы знішчаць ГБшную банду. Вот калі б людзі разумелі гэта яшчэ 9 жніўня 2020 года, то пасля крывавай нядзелі у нас была бы новая ўлада. І не трэба расказваць байкі, што Расія, яна всесильная, Россия дерьмо, а есть вельмі шмат агентуры. Бы не только Бабич работает в Беларуси, его, между іншым, не пустили в Украину. Нема сёння іншых магчымасцяў беларусам, як для того, каб выжыць, выкинуть гэтую лукашэнкаўскую банду от улады. Іншых вариантов просто нема. И этот как раз и засведчил и весь выборчий фарс 2020 года, и кровавая неделя 9 жніўня 2020.